Вітаю вас, дарагія сябры, дарагая царква. Ведаеце, якая сёння будзе тэма? Можа быць, бачылі ў анонсе? Будзем сёння размаўляць пра пачуццё віны. І хачу распавесці, як увогуле нарадзілася гэта тэма. Нарадзілася яна з вось такіх маіх пасядзелачак у царкве, таму што неяк аднойчы, да не аднойчы, ведаеце, час ад часу пабачыў, што служыцелі царквы са сцэны штосьці кажуць, і потым не хачу выклікаць у вас пачуццё віны. І гэтая фраза гучала даволі часта. А потым неяк сижу ў зале, і пастор штосьці прамаўляе, і тут адзін член царквы такой даволі гучна кажа: ну вот, опять на чувство вины давить будут. І я зразумеў, што пытанне пачуцця віны даволі часта усплывае, відаць, у нашым жыцці, у нашым царкоўным жыцці. Але пры гэтым скажу шчыра, у мяне было шмат пытанняў адносна таго, як мы ставімся да віны, да гэтага пачуцця, і мне захацелася разабрацца перадусім для самога сябе, а потым падзяліцца з кожным з нас, і вось падзялюся тым, што, як мне падаецца, пісанне гаворыць пра пачуццё віны і яго ролю ў нашым жыцці. І, напэўна, як бачна з назвы казання, не ўсё так адназначна. У пачуцці віны ёсць вялікі патэнцыял дэструктыўны, але таксама і вельмі важная пазітыўная збудоўваючая функцыя. І прапаную прачытаць тэкст з другога паслання да Карынфянаў, 7 раздзела, з 8 па 12 верш. Гэта ліст, які апостол Павел напісаў хрысціянам у Карынфе. Увогуле, колькі пасланняў да Карынфянам вы ведаеце? 2. Але даследчыкі пісання кажуць пра тое, што, здаецца, іх было як мінімум 4. Таму што ў першым пасланні да Карынфянам Павел апелюе да нейкага ліста. Ён кажа, што ён штосьці пісаў, але мы не знаходзім гэтага ліста, тэкста няма. І ў другім пасланні да Карынфянам ён таксама узгадвае пра ліст, які пісаў Карынфянам, і гэта не першае пасланне, змест там іншы, і ў нас няма гэтага тэкста. І вось гэты тэкст прысвечаны рэакцыі Паўла на рэакцыю Карынфянам на вось гэтае пасланне, якое Павел ім адправіў. Таму другое пасланне да Карынфянам, 7 раздзел, з 8 па 12 вершы. «Бо хоць я і засмуціў вас лістом, я не шкадую аб тым, што напісаў. І нават калі я шкадаваў аб тым, што напісаў яго, то зараз бачу, што гэты ліст толькі ненадоўга засмуціў вас. Так што цяпер я шчаслівы не таму, што вы засмучаныя, а таму, што ваш смутак прывёў вас да раскаяння. Бо вы былі засмучаныя тым смуткам, які заўгодны Богу, так што вы не пацярпелі ад нас ніякай шкоды. Бо смутак заўгодны Богу прыносіць раскаянне, аб якім не шкадуюць і якое вядзе да выратавання. Той жа смутак гэтага свету прыводзіць да смерці». Глядзіце, смутак, які заўгодны Богу, які спараджае ў вас глыбакадумнасць, якое імкненне даказаць сваю невіннасць, якое абурэнне, якую трывогу, якое жаданне ўбачыць нас, якую стараннасць, якое пакаранне да таго, хто зграшыў. Усім гэтым вы даказалі сваю невінаватасць. Дык вось, хоць я і напісаў вам, то не дзеля таго, хто робіць дрэнна, не дзеля таго, каму прычынілі зло, але дзеля таго, каб вы ўсвядомілі перад абліччам Божым сваю турботу пра нас. Гэта пасланне вельмі каштоўнае для нас, таму што тут, па-мойму, гаворка вядзецца пра падвойнае пачуццё віны. Адно пачуццё віны гэта, якое выклікаў ліст Паўла у хрысціянаў у Карынскай царкве, а потым другі ўзровень пачуцця віны гэта апостол Павел, калі даведаўся, якой рэакцыя была карынскіх веруючых, што яны расчараваліся, што яны засмуціліся. Тут ужо апостол Павел пачаў, здаецца, таксама адчуваць нешта кшталту пачуцця віны. І тут ён апісвае нейкую такую духоўную логіку, духоўны механізм таго, што адбываецца ў царкве, і тое, як ён гэта ўспрымае. І для пачатку давайте, увогуле у нас сёння будзе пропаведь, у фармаце мы адкажам на 4 пытанні. І мы разберемся з тым, што такое віна, як віна звязаная з пачуццём віны, таму што, здаецца, гэта не адно і тое ж, як ператварыць пачуццё віны ў дабраславенне,
і якія праклёны можа несці з сабой пачуццё віны. І першае пытанне гэта што такое віна? Наколькі, ну, ведаеце, шмат чаго перачытаў і выйшаў з такім, па-мойму, даволі простым аўтарскім вызначэннем. Пачуццё віны гэта неадпаведнасць нашых паводзінаў і дзеянняў пэўнаму стандарту. Гэты стандарт можа быць знешнім, ён можа быць унутраным, але калі мы лічым, што трэба было рабіць вось так, а мы не зрабілі ці зрабілі не так, мы разумеем, што на нас ёсць пэўная віна. Дарэчы, звяртаўся таксама да прававой практыкі, як вызначаецца віна ў праве. Вось, скажу шчыра, па-мойму, там больш блытае, чым праясняецца, але прапаную спыніцца на гэтым. Гэта віна ўзнікае, калі ёсць нейкая неадпаведнасць паводзінаў, дзеянняў пэўнаму стандарту. І як можна усведамляць тое, што ты нешта робіш не так, і твои паводзіны не адпавядаюць стандарту? Я думаю, ну, прынамсі, я бачу, может быть, можете дапаўняць, што ёсць як мінімум 3 такіх напрамкі, праз якіх для нас прыходзіць усведамленне таго, што мы штосьці робім не так. І першае, ну, прынамсі, у маім спісе, гэта што? Што падказвае кожнаму пра тое, што сумленне, правильно, совесць. Сумленне гэта такая амбасада, посольства Бога у кожным чалавеку. Да. Секундочку. Так, наша проповедь стала трошку інтэрактыўней. Калі раптам пабачыце, што логіка ў проповедзі прям кудысьці паехала, гэта значыць, што у меня канспект, лісцікі пераблыталіся. Вось, так што сачыце за логікай. І калі прям логіка знікне зусім, там маргніце мне, памашыце рукой, ці які-небудзь іншы умоўны сігнал дайце, калі ласка. Сумленне – гэта Божая частка ўнутры нас. Мы былі створаны па вобразу і падабенству Божаму. Пасля грэха падзення шмат што змянілася, але пры гэтым усім у кожнага чалавеку застаецца вось такі маральны ўзровень, закладзены Богам, сумленне. Не такое дасканала, якім яно было ў Эдэмскім садзе, не такое дасканала, якім яно было задумана Господам, але все адно оно ёсць, і яно нагадвае нам, задае нам пэўныя параметры таго, што ёсць добром, што ёсць злом. Яшчэ можа быць іншае, дарэчы, можна там слайд. Яшчэ ёсць іншая крыніца, магчымасць даведацца, што мы штосьці робім не так, гэта іншыя людзі. Здараецца, вось як у сітуацыі Карынскай царквы, што ёсць нейкі чалавек, якому на вас не все адно, а можа быць і все адно, але проста ён заўважыў нейкі касяк, і ён вырашыў вам паведаміць пра тое, што вашы дзеянні не адпавядаюць пэўнаму стандарту. Як думаеце, працуе такая схема? Бывалі ў вашым жыцці сітуацыі, дзе чалавек падыходзіць вам і кажа: здаецца, тое, што ты зрабіў, было неправільна. Як на такое звычайна рэагуеце? Ну, давайте я скажу, як я рэагую. Першая рэакцыя ў мяне рэдка бывае захапленнем. Першая рэакцыя звычайна эмацыйная. Табе не падабаецца. Пры гэтым табе вельмі не падабаецца, калі папракаюць цябе несправядліва, кажуць пра тое, што няма, но калі глянуць так глыбока ў сэрца, напэўна, яшчэ больш не падабаецца, калі кажуць справядліва. І першая рэакцыя гэта можа быць абурэнне, гэта можа быць непрыняцце, гэта можа быць засмучанасць, не заўжды, але даволі часта. Да, развернуць гэта і сказаць: ну да, знайшоўся тут маральны компас, вось, нескажоны вобраз і падабенства Божае, на сябе паглядзі. Сапраўды, мы можам на чалавека адрэагаваць негатыўна, развернуць гэту непрыемнасць супраць таго. Да. Давай паспрабуем. Працуе, не працуе. Эксперты кажуць, што батарэйкі селі. Я думаю, што сёння мы можам яшчэ адзін інтэрактыў. Я паспрабую сабраць усе тэхнічныя касякі, якія магчымы. Мікрафон памёр, пульт перавярнуўся. Вы записываете? Ага, добра, окей. Цудоўна. Так што будзем старацца выпраўляць. Да нічога. Так же веселей, правда? Уже без боя заснули бы уже, напэўна, даўно.
Таким чынам, іншыя людзі часам могуць казаць нам праўдзівую інфармацыю, могуць і непраўдзівую. Часта гэта бывае непрыемна, але калі мы даем прастору Духу Божаму, то потым, мне здаецца, мы стараемся разабрацца, тое, што мы пачулі, было праўдай ці не, і стараемся прыняць часам тое, што мы зрабілі неправільна, ці адкінуць гэту віну, калі абвінавачанні былі несправядлівымі. І ёсць яшчэ, прынамсі ў жыцці хрысціянаў, яшчэ адна крыніца. Якая? Дух Святы. У нас ёсць, памятаеце, ёсць сумленне, як такой трошку падпсаваны аскелачак вобраза Божага ўнутры нас. Але ёсць Дух Святы, як такое прям рэальная прысутнасць Божая у нашым жыцці. І калі мы не заглушаем гэтага Духа Святога, то адна з яго функцыю гэта нагадваць нам і нагадваць пра Божий стандарт і казаць нам, калі мы адхіляемся ад яго. І гэта вельмі класны рэсурс, але, відаць, працуе не заўжды, таму што, напрыклад, у сітуацыі з Карынскай царквой там было шмат хрысціянаў, яны, здаецца, збольшага жылі добрым духоўным жыццём, і пры гэтым Дух Святы не прабіўся ні да аднаго з іх. Прыйшлося Паўлу здалёк пераводзіць там ліст, канверт, марку, ці як там ён, напэўна, з цітам, здаецца, перадаваў. То бок, трэба было пісаць пасланне, таму што па-іншаму Дух Божы не мог прабіцца да супольнасці. І Павел, гэта сітуацыя другога выпадку, калі іншы чалавек уваходзіць у сітуацыю людзей, нагадвае пра Божий стандарт і не пра неадпаведнасць гэтаму старту, і рэакцыя вельмі драматычная. Па-мойму, карынфяне незначна лепш за мяне. Таксама, здаецца, спачатку там абурыліся, расчараваліся, але потым ацэнілі гэта пасланне з пазіцыі Духа Божага і правялі працу, якая патрэбная. Але ці тое ж самая віна і пачуццё віны? Пытанне да вас не рытарычнае. Мая гіпотэза, што ёсць віна, а ёсць пачуццё віны. Гэта адно і тое ж ці не? Ну, бачце, дзякуй, вялікі за водгук, вельмі прыемна чуць. Все водгукі ад адной сям'і прылетаюць, але все адно дзякуй. Насамрэч, віна і пачуццё віны справы з'явы розныя. Мая такая працоўная гіпотэза ў тым, што віна гэта нешта даволі аб'ектыўнае. Ёсць стандарт, і ў большасці выпадкаў можна праверыць, адпавядаеш ты гэтаму стандарту ці не. Не заўжды, таму што часам віна можа быць датычыцца нашых думак, памкненняў, матывацыі, і рассудзіць іх бывае вельмі складана, а то і часам немагчыма. Але вельмі часта віну можна вызначыць, яна аб'ектыўная. А пачуццё віны гэта нешта суб'ектыўнае. Гэта наше стаўленне да гэтага аб'ектыўнага факта. І што важна разумець, прынамсі, мне здаецца, вельмі важна, тое, што часам віна можа не прыводзіць да ўзнікнення пачуцця віны, а часам пачуццё віны можа ўзнікаць без сапраўднай віны. І гэта тое, пра што варта памятаць, таму што, думаю, вось тут узнікае той вялікі набор непаразуменняў, звязаных з пачуццём віны. Запомнілі? Бывае такое, што віна не прыводзіць да таго, што мы адчуваем яе, што мы усведамляем. Проста яна ёсць, а нам все адно. А бываюць сітуацыі, калі у нас ёсць адчуванне, нібыта мы не адпавядаем нейкаму стандарту, але насамрэч ці то стандарта не было, ці то нашы паводзіны не былі адхіленнем ад гэтага стандарту. Такім чынам, памятаеце, што такое віна? Да, гэта аб'ектыўная сітуацыя, калі паводзіны ці дзеянні не адпавядаюць нейкаму стандарту. Пачуццё віны – гэта пачуццё, звязанае з рэальнай ці уяўнай вінай. Можна наступны слайд? І мы чытаем, што піша апостол Павел з гэтай нагоды. Чытаем? Нет, мы ўжо чыталі. Тады ідзем да наступнага пытання, як ператварыць пачуццё віны ў дабраславенне. Адразу скажу, што мне здаецца, калі чуеш, як нехта кажа пра віну, яна заўжды успрымаецца ў негатыўным кантэксце, такой у масавай культуры. Кажуць, што псіхолагі кажуць, што трэба перадолець гэта пачуццё, што трэба адпусціць віну, што трэба адмежавацца ад людзей, якія выклікаюць гэта пачуццё. Але калі глянуць на псіхалогію больш грунтоўную, акадэмічную, то аказваецца, што стаўленне да віны і пачуцця віны куды менш адназначнае.
На папулярным узроўні чамусьці гучыць, што гэта заўжды зло, але псіхалогія падкрэслівае тое, што у пачуцці віны могуць быць добрыя, забудоўваючыя, фармуючыя функцыі таксама. Не абавязкова, але могуць быць. І пісанне, здаецца, падыход да пачуцця віны вельмі падобны. І таксама нам трэба разумець, што нашыя пачуцці важныя. І трэба асэнсоўваць свае пачуцці. Трэба разумець іх, трэба заўважаць іх, трэба асэнсоўваць і заўважаць пачуцці сваіх блізкіх, але пачуцці не з'яўляюцца крыніцай ісціны. Гэта ідэя пярэчыць, напэўна, апошнім 100 гадам гісторыі чалавецтва, таму што, на жаль, прасоўваецца ідэя пра тое, што крыніца ісціны ты, а самае важнае мерыла таго, чым ты з'яўляешся, гэта твае пачуцці. Калі адчуваеш, што гэта добра, калі падабаецца, то гэта добро. Калі не падабаецца, то гэта зло. І ў мяне будзе сваё добро і зло, у Дмітрия Алексеевича сваё добро і зло, таму што яму падабаецца, не падабаецца сваё, а не ведаю там у кого. А у сестры Татьяны будзе сваё добро і зло. Дзесьці яны будуць перасекацца, ну гэта значыць, што нам падабаюцца і не падабаюцца падобныя рэчы. Але насамрэч мы верым у тым, што ёсць знешняя крыніца ісціны. Ёсць Бог, які стварыў гэты свет, які заклаў правілы функцыянавання гэтага свету. Пасля грэхападзення гэты свет функцыянуе не ідэальна, не так, як Бог задумаў, але ўсё адно ніхто не ведае ні нашага ўладкавання, ні гэтага свету так, як яго ведае Бог. І таму наша адказнасць гэта зразумець ісціну, маральны стандарт Бога і старацца жыць у адпаведнасці з ім. І падобна, што пачуццё віны можна ператварыць у добраславенне. І для гэтага патрэбна некалькі крокаў. А ёсць у нас шанец на пару слайдаў наперад перайсці на 3 пункт. Гэта вельмі дапамагло б. І з гэтага тэкста мы бачым, што ёсць 3 этапы, якія трэба прайсці, каб правільна прапрацаваць пачуццё віны. Прычым тут прапрацаваць гэта не проста клішэ ці штамп. У літаральным сэнсе з пачуццём віны трэба нешта рабіць. Трэба прыкладаць нейкія намаганні і здзяйсняць нейкую працу. І першай рэакцыяй павінна быць раскаянне. Мы чытаем, Павел, вось гэта пасланне, гэты кавалачак да карынфянам, і ён пачынае такімі словамі. Так што цяпер я шчаслівы, атрымліваецца, пачуццё віны і ягонай карынфянам стала добраславеннем для Паўла. Ён сказаў тое, што яму было непрыемна, рэакцыя карынфянаў яго збянтэжыла. Ён быў разгублены, ён шкадаваў, што напісаў ім, падобна, што так. Але потым прыйшло да кропкі, дзе ён шчаслівы. І віна, пачуццё віны стала добраславеннем для Паўла і для людзей, которым ён служыў. Я шчаслівы не таму, што вы засмучаныя, а таму, што ваш смутак прывёў вас да раскаяння. Бо смутак заўгодны Богу прыносіць раскаянне, аб якім не шкадуюць і якое вядзе да выратавання. Вельмі важна, каб наша пачуццё віны прывяло да пэўнай рэакцыі. І рэакцыя гэта ў сітуацыі, калі пачуццё віны сапраўднае. Калі мы праверылі, што гэта не проста навязана якімсьці, што гэта сапраўды не адпавядае Божаму стандарту, тады трэба раскайвацца. Прыходзіць да Бога і казаць: Бог, я зрабіў неправільна. Я ведаю, што вось тут ёсць твой стандарт, вось тут ёсць мае дзеянні, і, на жаль, яны не адпавядаюць адзін аднаму, і мне не падабаецца гэта. Я шкадую, што так адбываецца, я не хачу, каб гэта паўтаралася. Другі крок – трэба прыняць Божую ласку. Таму што раскаянне, якое увесь фокус пакідае на табе самім, можа ні да чаго добрага не прывесці. Раскаянне, бачыце, тут Павел кажа пра раскаянне, аб якім не шкадуюць і якое вядзе да выратавання. Гэта раскаянне, калі гэту прорву паміж Божым стандартам і тваімі паводзінамі ты запаўняеш не самабічуваннем, не шкадаваннем самога сябе, не, дарэчы, увогуле, паходу, вся негатыўная рэакцыя на пачуццё віны, яна даволі эгацэнтрычная. Ты занадта фокусуешся на самім сабе, на касяках, памылках, недасканаласцях, але здаровая рэакцыя – гэта пабудаваць мост паміж Божай рэальнасцю і тваёй рэальнасцю праз Ісуса Хрыста і ягоную кроў. І мы чытаем: «Кроў Хрыста, які праз Духа Вечнага прынёс сябе беззаганнага Богу, ачысціць сумленне вашае ад мёртвых справаў
для служения Богу живому. Мы приходим до Бога, и мы разумеем, что мы накосячили, что наши дзеянні выклікаюць пэўную неадпаведнасць Божаму стандарту. Але рэакцыя на гэта з'яўляецца той, што мы разумеем, Бог, Ісус Христос, панёс пакаранне за гэтую віну. І мы запрашаем яго ў нашай сітуацыі, кажам, я ведаю, што я не адпавядаю стандарту, але мне патрэбен ты, твоё прыняцце, і я хачу адчуць у гэты момант твою любоў і твоё прыняцце. Не таму, што тое, што я зрабіў, не важна, а таму, што ты заплаціў высокі кошт і за гэтую правіну таксама. І гэта прыводзіць да ачышчэння нашага сумлення. Такім чынам, раскаянне. Другі крок – гэта прыняцце Божай ласкі. Але і гэта яшчэ не ўсё. Ёсць трэці крок. І трэці крок, я назваў яго дзейснае пакаянне. Гэта тое, што павінны быць пэўныя дзеянні пасля гэтых першых двух крокаў. Вы раскаяліся, вы прынялі дабрадаць Христа, і ўсё. Здаецца, што гэта не дакручвае віну да таго, чым яна была задумана. Мы чытаем у 10 вершы, ці, напэўна, у 11, да? Ці, як у мяне на слайдзе напісана, 111. Глядзіце, смутак, які заўгодны Бога, якую спараджае у вас глыбакадумнасць, якое імкненне даказаць сваю невінаватасць, якое абурэнне, якую трывогу, якое жаданне ўбачыць нас, якую стараннасць, якое пакаранне да таго, хто зграшыў. Карынфяне, спачатку ім не спадабалася пасланне Паўла. Потым яны зразумелі яго справядлівасць. Здаецца, яны прыйшлі у пакаянні да Христа, прынялі ягонае прабачэнне і зразумелі, што з гэтым трэба нешта рабіць. І яны шмат чаго зрабілі. А ведаеце чаму? Таму што здаецца, што ў сітуацыі, калі пачуццё віны моцнае, гэта дае вялікую энергію. Праўда? Ну, у мяне так бывае. Калі ты зразумеў, што ты накасячыў, ты прям, у цябе падгарае. Так ты хочаш нешта выправіць. І часам гэта магчыма, часам мінулага ўжо не зменіш, але адназначна заўжды ёсць нешта, што мы можам і што мы мусім зрабіць. У сітуацыі з карынскай царквой гэта было разуменне, раскаянне, ініцыятыўнасць, разуменне, што трэба адрэагаваць на грэх чалавека, які да гэта ігнараваўся. Падобна, што трэба было падтрымаць чалавека, супраць якога згрэшылі. Таму у нармальнай працы з віной, з пачуццём віны заўжды раскаянне, прыняцце Христовай ласкі, а потым нейкія крокі, нейкія актыўныя дзеянні па вырашэнні праблемы таго, што стала прычынай гэтай віны. І наступны момант, запомнілі, дарэчы, гэта параўнальна важна. Калі Дмітрий Алексеевич не запомніў, то напэўна, ўсё дрэнна. Што трэба рабіць з пачуццём віны? Першае, памятаеце? Раскаянне. Другое, ласка Божая, да, ці или благодать по-руску, да, каб не пропустили. І трэцяе, перамены, нейкая актыўнасць, нейкія дзеянні, да. Ну, бачыце, пару чалавек запомнілі. Это только ты, каго я пачуў, может быть, ёсць яшчэ ў нас шансы. Чацвёрты пункт, чацвёртае пытанне, а якія праклёны нясе пачуццё віны? Тут думаю, што, напэўна, кожны гатовы дзеліцца нават больш, чым я, таму што я думаю, што з праклёнамі пачуцця віны і небяспекамі мы сутыкаліся. Цікава, што вельмі часта, мне здаецца, на такім папулярным узроўні людзі скіраваныя менавіта супраць самога пачуцця. Калі чалавек, напрыклад, апостола Паўла сёння, магчыма, назвалі б таксічным, ён улазіць у жыццё іншай супольнасці, піша, відаць, вельмі такі заряджаны пасланнем ліст, што ён прям цэлую супольнасць узрушвае, яны пачынаюць хвалявацца, сумаваць, расчароўвацца, прям шмат што адбываецца. І, напэўна, гэта непрыемна было. Гэта было не класна, але часам мы скіраваны на само гэта пачуццё, на таго, хто стал прычынай ёй. Ведаеце, у мяне недавно загарэлася лямпачка, што у меня праблема з падушкай бяспекі, ці эйрбэгам на машыне. І я пачаў разбірацца, што такое. І у гэтай сітуацыі форуме аўтамабілістаў кажуць, што ёсць два вырашэння праблемы. Адна з іх гэта памяняць непрацоўную падушку на працоўную.
Але оказывается, что есть люди, кому такі варыянт не падыходзіць, і для іх ёсць другі варыянт. Ведаеце, як правяраецца непрацоўная падушка? Там электронікай правяраецца правільнае супраціўленне падушкі. І калі гэта ўзровень супраціўлення, ён занадта высокі ці занадта маленькі, электроніка машыны тэсціць гэта супраціўленне, калі ёсць нейкае адхіленне, яно высвечвае памылку за бяспекай. І некаторыя аўтамабілісты кажуць, што калі вас загарэлася лямпачка, і вам гэта не падабаецца, а падушку мяняць не хочацца па нейкіх прычынах, можна замяніць супраціўленне. Можна дастаць падушку непрацоўную і ўпаяць проста там на некалькі омаў, правільную колькасць омаў супраціўлення, і электроніка будзе думаць, што ўсё нармальна, і лямпачка ў вас згасне. Што цікава, гэтыя парады часам там людзі пішуць пра сябе, мужчыны, і вельмі часта людзі пішуць, што вот я только люблю, каб у машыне ўсё было ў парадку, і так мяне раздражняе гэтая лямпачка, скажыце, што зрабіць. І такія ж любіцелі парадку ў машыне рэкамендуюць, так ты падушку выкінь, а пастаў проста супраціўленне. І как бы ўсё стане ў парадку, гэта чырвоная лямпачка перастане гарэць. А ведаеце, у маім выпадку перагарэла падушка пасажырскага крэсла. У мяне там любімая жонка ездзіць. Вось. І атрымліваецца, што адсутнасць лямпачкі, таго, што лямпачка гарыць, не абавязкова гарантуе бяспекі пасажыра. І мне здаецца, што вельмі часта ў нашым жыцці мы, як тыя аўтамабілісты, якія замест таго, каб разабрацца з эйрбэгам, які не працуе, які трэба замяніць, шукаем, падбіраем правільнае супраціўленне, абы лямпачка не гарэла. Але пачуццё віны гэта ў добрым варыянце тая лямпачка, якая кажа, што праверце нешта ў сваім жыцці. Магчыма, штосьці тут не тое. Але таксама ёсць і пэўныя небяспекі. Таму што нават Павел тут у гэтым лісце, у гэтым жа тэксце піша вельмі радыкальна. Чытаем 10-й верш. «Бо смутак заўгодны Богу прыносіць раскаянне, аб якім не шкадуюць і якое вядзе да выратавання. Той жа смутак гэтага свету прыводзіць да смерці». Уяўляеце? Пачуццё віны у Павел тлумачыць, яно можа прывесці ці да выратавання, ці да смерці. Таму псіхолагі, якія падкрэслююць негатыўныя бакі пачуцця віны, маюць рацыю. Гэта вельмі моцна зараджаная з'ява з вельмі вялікім негатыўным дэструктыўным патэнцыялам. І я б хацеў сказаць пра два роды небяспекі, прынамсі, якія я заўважыў. І першае, гэта пачуццё віны дае прастору для маніпуляцыі. Памятаеце, мы ўзгадвалі, што адна з крыніц даведацца пра віну – гэта пачуць ад іншых людзей. І здаецца, што, можна слайд, што іншыя людзі могуць уплываць на нашы паводзіны і выкарыстоўваць мне здаецца, што ёсць 4 этапы. Усведамленне, раскаянне, прыняцце Божай ласкі, дзейснае пакаянне – гэта такі здаровы шлях працы з віной. І здаецца, што амаль што на кожным з гэтых этапаў ёсць прастора для маніпуляцыі. На ўзроўні ўсведамлення іншы чалавек можа правакаваць у вас пачуццё віны на віну, якой насамрэч не існуе. Памятаеце, мы казалі, што пачуццё можа ўзнікаць як рэакцыя на надуманую віну. І чалавек можа ці то навязваць вам стандарт, якога насамрэч няма, ці гэта не Божы стандарт, ці ён можа казаць, што вы рабілі так, як вы насамрэч не рабілі. І гэта адкрывае пэўную прастору чалавеку паўплываць на ваше жыццё і зрабіць тое, чаго вы, напэўна, самі па сабе не хацелі б рабіць, не рабілі б. На ўзроўні раскаяння можа быць меншы ўплыў, хаця, можа, падкажаце, але адназначна ёсць моцны прастор для маніпуляцыі на ўзроўні прыняцця Божай ласкі. Таму што у нас ёсць рэакцыя, нам хочацца штосьці зрабіць, адрэагаваць на гэта пачуццё віны, і нармальная рэакцыя гэта прыйсці да Бога і дамовіцца з ім. Але іншы чалавек можа казаць і правакаваць, так ты замяні гэту віну правільнымі дзеяннямі. Вельмі часта там правільнымі дзеяннямі на маю карысць. Не ідзі да Бога. Ты сам Богу ўжо, ты задзяўбаў таго Богу. Ужо сіл яго цярпення няма, і ці гэта занадта маленькае пытанне, вось ты зрабі тое, што я табе скажу. Давай выправім твою віну на маю карысць, не на маю карысць, але гэта адкрывае прастору для маніпуляцыі, і, ў прынцыпе, дзейснае пакаянне таксама. Чалавек можа ў сітуацыі ўразлівасці
калі чалавек, вінаваты чалавек, разумее, што штосьці не так, ён шукае магчымасці нешта зрабіць. І калі ў такой сітуацыі падсунуць нейкі план дзеянняў, то чалавек з высокай верагоднасцю пойдзе на гэта. І я думаю, што менавіта ад гэтага мы перасцерагаемся, калі ў царкве кажам, што мы не хочам ціснуць на пачуццё віны. Давайте такой эксперимент проведем десятина. У нас такая внутренняя троху информация. Есть отчувание, что у нашей церкви мы, не все приносят десятину. Потому что, коли поделить наши сборы на колькость людей, которые приходят у церкву, атрымаецца нібыт у нас церква складаецца з пенсіянераў, якія атрымліваюць базового ўзроўня пенсію. Но у нас церква не складаецца з пенсіянераў, і пенсіянеры атрымаюць розныя пенсіі. Карацей, матэматычна выходзіць, што мы не дадаем. І што нам з гэтым рабіць? І па сутнасці, трэба сказаць пра гэта і сказаць, пачуццё віны сфармавалі, і што трэба сказаць? Давайте, открывайте ваши грашоўнікі, даставайте грошы, будзем карэктаваць гэту праблему. Але здаровае вырашэнне гэтай праблемы ўпэўнены я. Гэта сказаць пра тое, што ёсць пэўны Божы стандарт, і, дарэчы, мы пра гэта яшчэ размаўляем, што праблема ў тым, што ў нас на ўзроўні брацкага савету няма згоды адносна таго, наколькі дзесяціна прям абавязкова па законе. Ёсць згода, што Богу патрэбна наша добраахвотнасць, што стары запавет патрабаваў 10%, а адносна новага запавету ёсць высокая ступень упэўненасці, але таксама і прастора для дыскусіі. Все правильно? Я правильно сказал. Таму, з аднаго боку, у нас не хапае дзёрзкасці казаць, што вось толькі так і не. Здаецца, што новы запавет робіць акцэнт не на суме, а на сэрцы. І калі Ананія і Сапфіра ахвяравалі значна больш за 10%, у іх узніклі прям вельмі сур'ёзныя праблемы, тому што сума іх была каласальная, значна больш, чым трэба па законе, але сэрцу іх было радыкальна неправільным. Таму наша памка з аднаго боку, у нас не хапае дзёрзкасці казаць, прям у некаторых братоў хапае, але ў масе не хапае. Але з іншага боку, калі мы бачым, што мы не ахвяруем столькі, колькі трэба, то трэба сказаць, ребят, вось, здаецца, ёсць такі Божы стандарт. Здаецца, статыстычна значная частка царквы ў яго не пападае. І пажадана прыйсці з гэтым пачуццём і гэтым стандартам да Бога і спытаць: Бог, ведаеш, ёсць такая праблема. Па-першае, пакрой ласкай, калі я там касячу перад гэтым, па-другое, дапамажы мне разабрацца з гэтай праблемай, прыняць правільныя дзеянні. Таму што Богу і нашай царкве, спадзяюся, патрэбна не 10% здабытку членаў царквы. Я ўпэўнены, што Бог мае процьму магчымасцяў дабрасловіць царкву. І наша царква, вось у нас заўжды ніколі няма грошаў, але заўжды на ўсё хапае. У нас ніколі няма лішніх грошаў, але ўсе патрэбы худа, бедна, са скрыпам, але вось прям кропелька ў кропельку закрываецца. У Бога ёсць магчымасці падтрымліваць сваю царкву. Проста, што калі гэта адбываецца праз вернасць хрысціянаў, гэта дабраславенне і для царквы, і для хрысціянаў, якія жывуць у адпаведнасці з Божым запаветам. Таму асноўная задача гэта не сказаць «несіце больш». Асноўная задача гэта паказаць стандарт, даць магчымасць праверыць сябе на адпаведнасць гэтаму стандарту, потым паказаць на ласку Христовую, і потым не ў спробе вырашыць сітуацыю сваімі намаганнямі, а ў сітуацыі, калі ты разумееш, што Бог прымае цябе такім, які ты ёсць, пакрывае твае правіны і касякі сваёй любоўю, падумаць і вырашыць, што ты можаш дзейсна прынесці, які плод пакаяння. Але, такім чынам пачуццё віны адкрывае магчымасці для маніпуляцыі. І гэта могуць карыстацца іншыя людзі, але гэта пасланне не было поўнай, калі б не ўзгадалі яшчэ пра аднаго біблійнага персанажа, які проста неверагодна любіць пачуццё віны. Ведаеце, хто гэта? Можна наступны слайд? Пачуццё віны адкрывае прастору для д'ябла. І ў адрозненні ад чалавека, які можа з чымсьці справіцца, з чымсьці не справіцца, можа маніпуляць, можа не, д'ябал на кожным этапе спрабуе працаваць з віной. На этапе усведамлення ён распавядае пра тое, што няма ніякага стандарту, ты сам сабе стандарт, гэта не ты зрабіў, гэта цябе справакавалі, увогуле неправільна зразумелі, ён спрабуе табе растлумачыць, што віны ўвогуле ніякай няма.
Калі у яго гэта не атрымалася, часам ён спрабуе растлумачыць, што ты вінаваты ў тым, чым ты не вінаваты. Таму што ведаеце, як перакладаецца ўвогуле само імя д'ябла? Паклёпнік, нагаворшчык. Яго задача гэта хлусіць, хлусіць і хлусіць. З Эдэмскага саду ён пачынае скажаць вобраз Божы, скажаць Божий старт і правакаваць пэўныя дзеянні, якія прыводзяць да пагібелі чалавека, таму што гэта ягоная задача. Таму ён тлумачыць пра неіснуючую віну, навязвае тлумачыць, што тое, што ты зрабіў, насамрэч нармальна. Калі ж не атрымалася яго на гэтым этапе, ён пачынае працаваць з раскаяннем. Ён рэальнае пакаянне ператварае ў такое самалупцаванне. Ты разумееш, што ты накасячыў, ты стараешся зрабіць сабе балюча, таму што ты павінен заплаціць пэўную цэну за гэта. І ён не дае табе магчымасці, ён спрабуе сказаць, што Божыя ласкі няма для такіх, як ты. Ты касячыш зноўку і зноўку, Бог выдаў табе пэўны крэдыт сваёй ласкі, ты яго даўно растраціў, нічога не зарабіў, нічога не прынес, все. Банк Божай дабрадаці для цябе зачынены. Выкручвайся сам, ідзі ў духоўныя мікрафінансавыя арганізацыі, якія дадуць табе касмічны працэнт, вымуць тебе ўсю душу, ты павінен сплёцца самі, таму што Бог для цябе закрыт. Але Бог, па-першае, не банк, а па-другое, калі бы быў банкам з неабмежаваным крэдытам. З неабмежаваным крэдытам Христовай дабрадаці, які ўжо выплаціў ўсё тое, што мы можам патраціць. Таму д'ябал крычыць нам пра тое, што не прымай Божай дабрадаці. Ты, канешне, накасячыў, пакаяўся, но занадта шмат ты нарабіў. Спраўляйся сам, шкадуй сябе, рабі што-небудзь, але толькі прыходзі да Бога бессэнсоўна, таму што ўжо сорамна, май сумленне, які ўжо тут Бог, калі ты там у які раз да яго прыходзіш. І дзейснае пакаянне, таксама ён часам спрабуе замяніць ім рэальнае пакаянне, часам ён спрабуе падвярнуць нейкія дэструктыўныя, незбудавальныя формы вось гэтага дзеяння. Але д'ябал гэта рэальная духоўная сіла, якая спрабуе ўздзейнічаць на наша жыццё на кожным этапе. І ёсць ідэі, што значыць гэта іконка. Я ведаю, што некаторыя засміхаліся, думаю, што адзінае смешнае, што тут можа быць, гэта кавалачак такога чорнага гумару. Пра каго нагадвае нам гэта выява? Юда. Юда гэта адказ на пытанне, а які з гэтых пунктаў самы галоўны? Чаго з гэтага не было ў жыцці Юды? Ведаеце, таго, які Хрыста прыдаў, а потым павесіўся. Прабачце за спойлер, калі нехта яшчэ не чытаў Біблію. Чаго не было ў жыцці Юды? Ён зразумеў сваю віну? Ён раскаяўся? Прям яму было дрэнна, ён разумеў, што ён робіць не так, ён там штосьці... Ці рабіў ён што-небудзь? Ён вярнуў грошы, і кажыце, што хочаце, но павесіцца гэта ж таксама якая-ніякая актыўнасць, правільна? Таму адназначна ягонае раскаянне прывяло да пэўных дзеянняў, але ў чым была праблема Юды? Ён не паверыў у тое, што Христос, якога ён толькі што забіў, паміраў у тым ліку і за ягоны грэх. І што любові Божай і ласкі Христа дастаткова дзеля таго, каб прабачыць нават Юду. Таму што потым, ён пераацаніў, хаця, канешне, ён унікальны персанаж у гісторыі, і накасячыў ён прям вельмі крэпка, але асноўная яго праблема была нават не ў гэтым, таму што гэта была частка Божага плана, а ў тым, што ён не паверыў у тое, што Бог можа прыняць і прабачыць яго. Таму мой заклік, і калі з гэтай пропаведзі трэба запомніць што-небудзь адно, запомніце вось гэту карцінку. Па-мойму, дастаткова не агрэсіўная, але пасланне яснае. Бог заўжды мае дастаткова ласкі, дастаткова любові, дастаткова прыняцця, каб прыняць цябе такім, які ты ёсць. Як бы ты не накасячыў, наколькі б жахлівую рэч ты не зрабіў, наколькі б непапраўнымі не падаваліся наступствы гэтага, гэта можа спужаць тваю сям'ю, тваіх блізкіх, всех навокал, цябе самога, але гэта не дастаткова для того, каб Бог адвярнуўся ад цябе. Бог адвярнуўся адзін раз ад Ісуса Хрыста, калі ён вісеў на крыжы, і гэта адзіны унікальны выпадак, гэтага не было раней, гэтага не будзе пазней. Христос прыме цябе такім, які ты ёсць. Гэта не павінна пераўтварацца ў злоўжыванне Божай дабрадаццю, але, напэўна, гэта ўжо тэма асобнай лекцыі. І напрыканцы у нас звычайна кажуць, што мала практычнага паслання. Так вось зараз я выканаў хатняе заданне, у меня зараз будзе прымяненне, напэўна, за ўвесь мой год пропаведзяў. Што нам рабіць?
І тут у меня будзе такіх два блокі. Калі мы на месцы Паўла, які бачыць грэх нашага бліжняга, і трэба яго выкрыць, паказаць чалавеку на яго. Па-першае, трэба выкрываць грэх, а не розніцу ў густах, у падыходах і гэтак далей. Ёсць Божы стандарт, а ёсць культурныя рэчы, што каму больш падабаецца. Камусьці падабаецца больш кіно, камусьці рыбалка, і хутчэй за ўсё гэта не пытанне духоўнае. Камусьці падабаецца музыка, не ведаю, класічная, а камусьці падабаецца электронная, і гэта пытанне густа, а не грэха, таму давайте арыентавацца, прям браць на сябе місію, выкрываць тое, што з'яўляецца грэхом па Божым стандартам. Другое, гэта правярайце сваё сэрца, калі вы збіраецеся да кагосьці наблізіцца і паказаць яму на ягоную віну, што вамі рухае. Вы рэальна клапоціце пра гэтага чалавека і жадаеце яму лепшага, ці, магчыма, вы хочаце самасцвердзіцца. Таму што пагадзіцеся, калі ты прыходзіш і паказваеш чалавеку на ягоную правіну, ты как бы трошечку маральна нібыта вышэй за яго становішся, праўда? І гэта можа быць прыемна. Таму трэба правяраць сваё сэрца, і намі павінна рухаць рэальная неабыякавасць да чалавека і яго духоўнага дабрабыту. Па-другое, казаць ісціну трэба ў любові. Трэба прасіць, рыхтаваць сваё сэрца, правяраць сваю матывацыю і разам з Богам набліжацца да чалавека. Потым трэба праяўляць эмпатыю. Павел, напісаўшы гэты ліст, не адышоў ад гэтай сітуацыі. Ён даведваўся, як сябе адчуваюць карынфяне. Калі ім было дрэнна, яму таксама было дрэнна. Ён ужо амаль што пашкадаваў, што зрабіў гэта, але ён быў нават на дыстанцыі, ён быў разам з ім, потым яшчэ ён будзе пісаць, ён будзе да іх прыязджаць. Таму важна праяўляць эмпатыю, не быць абыякавымі, не быць такім маральным, не ведаю, катам, які гатовы там крыжом убіць чалавека ў зямлю. Мы павінны разумець, што чалавеку цяжка. І мы павінны разумець, што ўсе мы саграшаем. І што зараз наша адказнасць гэта не апранаць на сябе мантыю Бога суддзі, а быць чалавекам, які спачувае і разумее, што чалавеку цяжка каяцца, цяжка усведамляць сваю віну, цяжка праходзіць гэты шлях. І таму будзьце з чалавекам побач, калі гэта патрэбна, таму што часам чалавеку трэба пабыць самому, часам яму хочацца пабыць у далечыні ад вас, патрэбен працэс аднаўлення, але калі чалавек хоча, ведаеце, ёсць у англійскай мове у гэтым кантэксце слова available, будьце даступныя, каб калі чалавеку патрэбна, вы былі гатовы побач, не проста сказаць яму жорсткую праўду, але быць побач і падтрымаць яго. І калі у вас ёсць пачуццё віны, то, па-першае, правярайце рэальнасць гэтай віны, ці сапраўды гэта пытанне неадпаведнасці Божым стандартам і гэта грэх. Па-другое, памятайце, што ад віны ёсць толькі адзін правільны шлях. Гэта раскаянне і прыняцце Божай ласкі. Фокусуйцеся на Божай ласцы, а не на сваёй слабасці, не на сваіх недахопах, не на спробах нешта зрабіць, і дзеяннямі замацуйце пакаянне. Ёсць такое паняцце, як плод пакаяння. Ён павінен быць актыўным і дзейсным. А зараз, бачыце, доўгі спіс прымянення, але ўсё адно гэта ўсё знешняя для кожнага з нас інфармацыя. І важна, каб кожны з нас атрымаў пасланне ад Бога і атрымаў адказ на пытанне «Бог, а што канкрэтна я павінен рабіць з гэтым?» І зараз давайце у нас будзе 40 секунд малітоўнай развагі, дзе кожны з нас паспрабуе атрымаць ад Бога адказ на пытанне «Што мне рабіць з гэтай інфармацыяй?» Давайте устанем и звернемся до Господа. Бог, дзякуй Тебе за Твое послание, за тое, што Табе сапраўды ёсць што сказаць у розныя сферы нашага жыцця. І я дзякую за тое, што вось у віне, у нашай неадпаведнасці, Тваім стандартам непазбежнай неадпаведнасці. Ты не пакідаеш нас самі, Господ, але Ты прыдумаў здаровы, правільны механізм пераадолення грэха і віны, які ўзнікае ў выніку гэтага. І што асноўны цяжар у гэтым працэсе несу не я, не мой бліжні, Господ, але несе Ісус Христос, які заплаціў высокі кошт за мой грэх і за грэх кожнага з нас. Дзякую за тое, што немагчыма зрабіць нічога, што было б занадта вялікім для Цябе, каб прабачыць. І я прашу, Ты дай, калі ласка, у маю жыццёвую практыку уводзіць гэта правільнае разуменне
што рабіць, калі грэх прыходзіць у жыццё, што рабіць, калі дзесьці ты упаў, дзе зрабіў штосьці, чаго не трэба было, ці наадварот, не зрабіў таго, што патрэбна, і прашу, Господ, прынось, калі ласка, тваё ацаленне у маё жыццё, у жыццё кожнага чалавека, які тут прысутнічае, чалавека кожнага, які глядзіць нас онлайн, і няхай віна, пачуццё віны, яны прыводзяць нас, яны будуць да збаўлення, а не да нашай смерці. Яны збудоўваюць нас і нашы адносіны з табой, наша падабенства да Хрыста, а не руйнуюць нас, прыводзяць у такое самашкадаванне, духоўны заняпад, дэпрэсію. Вось, я прашу, каб твая ласка, яна дзейсна і жыва прысутнічала ў жыцці кожнага з нас, каб мы ведалі тваю любоў, каб мы памяталі пра твой стандарт, але памяталі, што твой стандарт і законы справядлівасці яны для нас дадзены ўжо ў кантэксце тваёй любові, прыняцця, прабачэння, і дай нам, калі ласка, жыць жыццём пакаяння, жыць жыццём пастаяннага аднаўлення. І няхай, Господ, гэта будзе сапраўды трансфармуючым для нашага жыцця, і мы будзем все больш і больш паасобку, як царква, спадабляцца Христоваму характару. Дзякуй. Амін.